На пачатку саўгас «Савецкі», цяпер адкрытае акцыянернае таварыства «Жураўлінае». Прадпрыемства 40-гадовай гісторыі адзначыла дзень свайго нараджэння. Ад Прасковы Якіменкі пра тое, на чым сёння трымаецца вёска. Некалі воды векавога балота Дзікае, цяпер асушаныя і асвоеныя землі. Напрыканцы 1972 тут быў створаны саўгаскамбінат «Савецкі». Праўда, аб гаспадарцы на той час сведчыла толькі назва. Ну, здесь ничего не было. Здесь была стройка в Клепачах развернута. На болоте обширном, так называемом урочище Черные Лозы, шла мелиорация. Не было ни жилья, ни конторы. И мы временно приютились в Трухановичах. Да, там был городок такой мелиораторов. Саўгас набіраў моц і сілу, але час патрабаваў рэформ. З 2003 года гаспадарка — адкрытае акцыянернае таварыства «Жураўлінае», у склад якога ўвайшлі яшчэ два суседнія калгасы. Новай эпохай для вытворчасці людзей стала далучэнне да агракамбіната «Мачулішча» пад патранажам Нацбанка краіны. Сразу, когда мы здесь вот поженились с мужем, вот здесь было так вот не настолько красиво, как сейчас. Были мысли, чтобы уехать, а сейчас хозяйство поднялось, на высшем уровне стало. Очень красивый поселок стал. И вот этой торопливой жизни в городе вот не хочется. Мы получили здесь жилье, отдельный дом, завели хозяйство свое. Сучасныя дзіцячыя сады, школы з гімнастычнымі і харэаграфічнымі заламі і музычныя школы, спартыўныя комплексы з басейнам, фельчарска-акушэрскія пункты з навейшым абсталяваннем — неад'емная ўласцівасць мясцовага ўкладу жыцця. Штогод расце жылы фонд. Клопаты пра людзей дазволілі стварыць здаровы мікраклімат у калектыве. 40 гадоў з дня стварэння гаспадаркі стала для ўсіх вялікай падзеяй. Все радостно встречали и ждали этого дня. Для нас всех приятно, что поселок наш растет на глазах. Все люди, уже увеличивается у нас население, растут, молодежь едет к нам, тянутся, работают. А наша задача в том, чтобы доить не менее 6,5 тысяч килограмм молока на корову, на то, чтобы привесы по свинокомплексу были не ниже 750 грамм, мы могли работать, для того, чтобы наш фруктовый сад, который мы заложили, давал урожай, и наше фруктохранилище, которое мы в этом году закончили, было заполнено всегда 3000 тонн, чтобы оно было полное, для того, чтобы наш комбикормовый завод постоянно мог работать на своем сырье, то есть урожайность зерновых была не ниже 50 центнеров. І каб пастаянна што-небудзь будавалася: будуем, значыць, жывем. Праскоўя Якіменка, Ігар Хвячэня, абласныя навіны, Пружанскі раён.